Усім! У эфіры тэлеканала «Беларусь-3» нацыянальны хіт-парад. Асаблівае месца ў творчасці кожнага народу займае песня. Яна не толькі робіць наша жыццё ярчэй, але і адлюстроўвае яго самыя важныя моманты. Напэўна, менавіта таму народныя песні валодаюць такой сілай і перадаюцца з пакалення ў пакаленне. На жаль, нам сёння прыйдзецца развітацца з пяцёркай кампазіцый, якія не здолелі пакінуць глыбокі след у душы гледачоў. Песня харызматычнай Марыны Васілеўскай пакідае наш хіт-парад першай, але не трэба хвалявацца. Мяркуючы па каментарыях у сацыяльных сетках, гэта песня сваіх прыхільнікаў знайшла. Ой, ляцелі гусі з далёкага краю. Ой, ляцелі гусі з далёкага краю, селі яны ў полі за сялом ля гаю. Пачакайце, гусі, я ў вас запытаю. Пачакайце, гусі, я ў вас запытаю, ці з таго вы краю, што мілога маю. Пачакайце, гусі, я вас запытаю, ці з таго вы краю, што мілога маю. Давайте скажем Александру и Алене Сухаровым дзякуй за завадную песню «А з гары, з гары» і да пабачэння, даражэнькі. А з гары, з даліны беглі конікі чатыры, а ўсе чатыры сівыя, везлі карэту сінюю. Звянчалі Машачку сілаю, не так сілаю за грошы, не так сілаю за грошы, што я е панечка хорошы, што я е панечка хорошы. Нягледзячы на талент і старанні, Аляксандру Патлісу не ўдалося затрымацца ў нашым хіт-парадзе. «Ой, у полі стаіць верба», на жаль, выбывае. Ой, у полі стаіць верба, побач крынічэнька, дзеўка коніка вядзе, стрэне казачэнька. Дзеўка коніка вядзе, стрэне казачэнька. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Напэўна, калі Сяргей Мацяюк спяваў «За лесам сонейка коціцца», ён не думаў, што яно пакоціцца з нашага хіт-параду. Але так, на жаль, здарылася. І таму мы вымушаны развітацца. За лесам сонейка коціцца, коціцца. Панечка ў мамулькі просіцца, просіцца. Пусці, мамулька, на ноч адну, ноч адну. Заўтра к обеду прыеду. А вы ведалі, як раней прызнаваліся ў каханні? Калі не, я вам зараз раскажу. Дзяўчына станавілася ў цэнтры круга з малой падушачкай і прамаўляла: «Падушачка, падушачка моя пухавая, малодачка, малодачка моя маладая, каго люблю, таго пацалую. Падушачку, падушачку маю падарую». А пасля дарыла падушачку аднаму з хлопцаў, тым самым паказваючы, што ён ёй падабаецца. Вось як рамантычна, але вы не ацанілі песню Вольгі Плотнікавай з такой цікавай гісторыяй. Таму яна пакідае наш хіт-парад. Скажи, скажи, дзяўчыначка, скажи, маладая, каму будзе падушачка гэта пухавая, каму будзе падушачка гэта пухавая, каго люблю, таго пацалую, падушачку пухавую яму падарую, падушачку пухавую яму падарую. Падушачка, падушачка моя пухавая, адна ў мамкі дачушачка, дзеўка маладая, у нядзелю на кірмашы шоўку прыкупіла, падушачку пухавую міламу пашыла. Народныя песні з'яўляюцца цудоўным сведчаннем вялізнага таленту людзей. Спадзяюся, наша падборка пацвердзіць гэта выказванне. А вы у знак згоды аддасцё за ўпадабаную песню свае галасы. Ну што ж, давайте знаёміцца. Арт-гурт «Багач» выканае народную песню сямейна-бытавога цыклу «Сонца нізенька». Песня распавядае пра каханне маладога чалавека і дзяўчыны, якія чакаюць вечара, каб сустрэцца. Вечір близенько, я ось. Сонце низенько, вечор близенько, спішу я до тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе, ще й до твоєї хати, як ти мене пустиш, коб не чула мати, як ти мене пустиш, коб не чула мати. Ай-я-о, ай-я-о, ай-я-о. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. У хату пускала, за ручку держала, з хати випускала, правдоньку питала, ой, чи мене любиш, ой, чи ти смієшся, до другої ходиш, та й не признаєшся, до другої ходиш, та й не признаєшся. Ай-я-о, ай-я-о, ай-я-о. О, я ж тебе люблю і любити буду, но признаюся, що брати не буду. О, є в мене жонка, ще діточок двоє, ще діточок двоє, чорняві обоє, ще діточок двоє, чорняві обоє. Ай-я-о, ай-я-о, ай-я-о. Песня Ціны Шчаснай «Ой, па моры, моры». Гэта выдатны прыклад народнай музыкі ў сучаснай апрацоўцы. Таму, мяркую, вам будзе цікава яе паслухаць. Ой, па моры, моры, плаваюць качата, гарны. Дівчата, гарний той віночок, що сплели дівчата. На рушничок стане, ще й до вінця пойде. Молодая дівчина, молодая дівчина, уж гулять не буде. Молодая дівчина, молодая дівчина, уж гулять не буде. Ой, по море, море, плавають качата, гарний той віночок, що сплели дівчата. Ой, по море, море, плавають качата, гарний той віночок, що сплели дівчата. Вялікая колькасць песень напісана пра дарогу. І кожная з іх па-свойму цудоўная, як і наступны трэк у выкананні Юрыя Несцярэнкі. Дорога, дорога, дорога широка, а по той дорозе три сады зялёны, а ў першым садочку салавейка свішча. Соловейка свища, мястечачка іща, а в другім садочку зязюля кукує, зязюля кукує, гнездечка будує. Дорога, дорога, дорога широка, а по той дорозе три сады зялёны. А ў трэцім садочку маці сына цешыць, цешыць і рыдае, праўдачку пытае. Ты, сынку мой, сынку, хто ж табе мілейшы, ці жонка, ці цешча, ці родная маці? Дорога, дорога, дорога широка, а по той дорозе три сады зялёны, три сады зялёны. «Цёмная ночка, цямнюсенькая» Сяргея Сухамліна заслугоўвае, на мой погляд, асаблівай увагі. А пасля праслухоўвання вы зразумееце, чаму так. Темна ночка, темнюсенька, темная ночка, темнюсенька. Дорожачка, тарнюсенька, дорожачка, тарнюсенька. А сон драмается, пришла девка, ты красавица, устань, устань, молодец, устань, устань, молодец. Бяжить, бяжить конь вороненький, бяжить, бяжить, спотыкается, а мне млойцу сон драмается. Ехалі татары, панаехалі татары. Хочуць майго каня ўкрасці, хочуць майго каня ўкрасці. Мяне млуйца загубіці, красну дзеўку зажурыці. Каня украдуць, конь другі будзе, мяне заб'юць, дзеўцы жаль будзе. Бяжыць, бяжыць конь вараненькі, бяжыць, бяжыць, спатыкаецца, а мне млойцу сон драмаецца, а мне млойцу сон драмаецца, а мне млойцу сон, а мне млойцу сон, а мне млойцу сон драмаецца. Як вы зразумелі, у папярэдняй песні свая цікавая гісторыя і захапляльны сюжэт. Не менш захапляльны за кампазіцыю маладой таленавітай спявачкі Асоль Амбразяк. Трэк «А ў нашай вёсцы» нікога не пакіне абыякавым і прымусіць падтанцоўваць нават самых стрыманых. Зарастае вёска гарамі, барамі, зарастае вёска крутымі берагамі. З-пад горкі дзеўка вадзіцу насіла, з-пад горкі дзеўка вадзіцу насіла. Вада лецца, з вядра лецца, а дзяўчына, дзяўчына смяецца. А ў нашай вёсцы не было вяселля, не было, ды не было, ды ніколі не будзе. А ў нашай вёсцы не было вяселля, ніколі, ніколі, ніколі не будзе. Не з таго смяецца, што вадзіца лецца, хлапчучок кудравы на яе ў акенца глянуў. А сама дзяўчына така маленька, а ў касе лента, лента аленька. Вада лецца, з вядра лецца, а дзяўчына, дзяўчына смяецца. А ў нашай вёсцы не было вяселля, не было, ды не было, ды ніколі не будзе. А ў нашай вёсцы не было вяселля, ніколі, ніколі, ніколі не будзе. Сама чарнаброва, на ёй шубачка баброва. Вада лецца, з вядра лецца, а дзяўчына, дзяўчына смяецца. А ў нашай вёсцы не было вяселля, не было, ды не было, ды ніколі не будзе. А ў нашай вёсцы не было вяселля, ніколі, ніколі, ніколі не будзе. Не было, ды не было, ды ніколі не будзе. А цяпер самы прыемны, на мой погляд, момант нацыянальнага хіт-парада. І спадзяюся, на ваш таксама. Дзясятка фіналістаў. Давайте паслухаем, які лёс лірычных герояў у кожнай з кампазіцый адлюструюць нашы любімыя артысты. Открывае дзясятку цудоўны дуэт Вольга Змуршык і Аляксандр Саванец з песняй «Ой, на моры, моры». Ой, на моры, моры, ти на синім синім. Щодрий вечір, добрий вечір, ой, да святий вечір. Там ляжала кладка, ляжала кедрова. Шчодры вечар, добры вечар, ой, да святы вечар. Щедрый вечер, добрый вечер. Щедрый вечер, добрый вечер. Щедрый вечер, добрый вечер. Там Христова маті ризи полоскала. Щедрый вечер, добрый вечер, ой, да святый вечер. Хто ж гэтыя рызы? Хто ж гэтыя рызы? Будзе апранаці? Будзе апранаці? Шчодры вечар, добры вечар, ой, да святый вечер. Добрый вечер. Щедрый вечер, добрый вечер. Щедрый вечер, добрый вечер. На дзявятым месцы размясціўся драйвовы Віталь Карпанаў. Ён вельмі любіць эксперыменты. А ў доказ гэтаму яго гарачая песня «Ой, капуста, ой, рассада». О, светомузыка заиграла. Клуб открыли. Давай! Come on! Сделки будут? Полетел бы, да и не мушу. Приковала чернявая сердце душу. Приковала чернявая сердце душу. Сердце душу приковала. Сама вышла за вороты, ты спытала. Сама вышла за вороты, ты спытала. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада. Чернявая девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы. Да чернявая девчины полетел бы. Эй, оп! Ці ты пьян был, ці упился, что ў такую непрыгожую влюбился, что ў такую непрыгожую влюбился. А я не пьян был, ты не упился, я ў дзявочы кары вочы улюбился, я ў дзявочы кары вочы улюбился. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада. Чернявая девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы. Да чернявая девчины полетел бы. Соло! Куп, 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 загора! Куп, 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 come on! Еще давай! Куп, эй! Чё, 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 чё? Давай, лупани на баяне! Чё, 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 чё? Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада. Чернявая девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы. Да чернявая девчины полетел бы. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада. Чернявая девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы. Да чернявой, да девчины полетел бы. Давай, хлопцы! Давай, мой баянчик! Девочки танчут, хлопчики плачут! На восьмым радку Інга і яе трэк «Зязюля ў лесе на каліне». А вы ведалі, што зязюля гэта адна з найбольш міфалагізаваных птушак у традыцыйнай культуры беларусаў. Яе вельмі часта можна сустрэць у народных песнях і казках. Зязюля ў лузе на каліне дужа жаласна кувала маці любага сыночка, спешна ў войска выпраўляла маці любага сыночка, спешна ў войска выпраўляла. Шыла маці, вышывала сыну новую сарочку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дарожку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дарожку. На ўсходзе неба ўжо святлее, і забыўшыся аб сне, красной ніткаю закляцце ще на тонкім палатне, красной ніткаю закляцце ще на тонкім палатне. Вышывае маці ровна, сее ніткамі узор, яе слёзы абярэгам пішуць тысячамі зор, яе слёзы абярэгам пішуць тысячамі зор. І яшчэ адна песня пра зязюлю на сёмым месцы. Песня Настасі Гунінай губляе 4 пазіцыі. Але, як вы можете заўважыць, у песні згаданая птушка нясе ярка выяўленую жаночую сімволіку, звязаную з сумам. Ляцела зязюля цераз маю хату, села на каліну, ты стала куваці. Села на каліну, ты стала куваці. Зязюленька сіва, чаго рана куеш? Няўжо ж ты, зязюля, маё гора чуеш? Няўжо ж ты, зязюля, маё гора чуеш? Ой, Божа ж мой, Божа, што я нарабіла? У яго ёсць жонка, а я полюбіла. Спадзяюся, у нас шмат хлопцаў, падобных да Івана з песні «Ой, дзеўка жыта жала», якія любяць без падману. А тым часам Кацярына Муратава і Дзмітрый Нікіцін апускаюцца на одну прыступку ніжэй. У іх шосты вынік. Ой, дзяўчынка жыта жала. Ой, дзяўчынка жыта жала, на дарогу выглядала, на дарогу выглядала, на свайго мілога Івана. Ой, мама, мама, Люблю Івана, бо ён адзіны, любіць без абмана. Люблю Івана, Івана кузнеца. Разам пойдзем, мама, з Іванам да вянца. Люблю Івана. Ветер вее, павявае, о, А мілога ўсё не мае, о. А мілога ўсё не мае, о. Бо другую мусіць мае, о. Ой, мама, мама, Люблю Івана, бо ён адзіны, любіць без абмана. Люблю Івана, Івана кузнеца. Разам пойдзем, мама, з Іванам да вянца. Люблю Івана. Люблю Івана. А як місяць узійшов, ко мне миленький прийшов. Люба, милая моя, не покину тебе я. Я все страны обышел, краше тебя не знайшов. Люба, милая моя, сватать буду тебе я. Ой, мама, мама, Люблю Івана, бо ён адзіны, любіць без абмана. Люблю Івана, Івана кузнеца. Разам пойдзем, мама, ой, мама, да вянца. Гэта песня, напэўна, стане самай любімай ва ўсіх агароднікаў. Я раней ніколі не чула, каб хто-небудзь так маляўніча спяваў пра пасадку гародніны. Песня Ангеліны Васілеўскай «Пасей гурочкі» на сёмай пазіцыі. Пасею гурочки низько над водою. Сама буду поливать дробною слезою. Растуть огурочки у чотири рядочки. Не видала я милога чотири годочки. Батька добрий, а мати лихая, не пускає у сад, каже молодая. Батька добрий, а мати лихая, не пускає у сад, каже молодая. А на п'ятий увидала, як пшеницю жала. Не посмела сказать здравствуй, бо мать стояла. Бо мать стояла, а батька дивився. Не посмела подать ручку, ко мне насварився. Батька добрий, а мать лихая, не пускає у сад, каже молодая. Батька добрий, а мать лихая, не пускає у сад, каже молодая. Батька добрий, а мать лихая, не пускає у сад, каже молодая. Батька добрий, а мать лихая, не пускає у сад. Батька добрий, не пускає. Песня Лизаветы Міснікавай «А у нас вяселле будзе» пра жаніцьбу камара з мухай займае чацвёртае месца. Ліза толькі вярнулася ў наш хіт-парад, і адразу такі добры вынік. Віншуем! А у нас вяселле будзе. А у нас вяселле будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Йоу. Йоу. А яна яму спадабала. А яна яму спадабала, ды гарэлкі налівала. Раз. Раз. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Подошли старые мухи. Эй, Подошли старые мухи, взяли камара под руки. Йоу, йоу, йоу. Йоу, йоу, йоу. Привели его в долину. Привели его в долину, привязали до травины. Стой. Стой. А у нас вяселле будет, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будет, камар муху сватаць будзе. Камар смелости набрался. Эй, Камар смелости набрался, от травины оторвался. Пау, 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 пау. И ляжыць камар не дыша. И ляжыць камар не дыша, ручкой, ножкой не калыша. Сдох. Сдох. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Люди думали, полковник, эй, люди думали, полковник, а лишь мухин полюбовник. Всё. Ай, як прыемна слухаць песні, у якіх выканаўцу атрымалася перадаць народны каларыт і ў той жа час зрабіць гэта ўсё сучасна і маладзёжна. Аня Коцік, дзякуй за гэта. Песня «Сінь галубчык» на трэцяй прыступцы. Пойду в темные луга, пойду в темные луга, где травушка зелена, где травушка зелена, где травушка зелена, там дзяўчына гуляла. Сінь голубчик, душа мой, жаль расстаться нам с тобой, жаль расстаться, развидаться и с родимой стороной. Там дзяўчына гуляла, там дзяўчына гуляла. Відаць, шмат каму спадабалася па-летняму атмасферная песня «Зялёнае жыта». Аднак прыхільнікі Святланы Шыманскай, мяркую, не абрадуюцца, што яна згубіла лідарства і сёння толькі другая. Зеленое жито зелено, хорошие гости у мяне. Зеленее жито за селом, хорошие гости за столом. Зеленое жито зелено, хорошие гости у мяне. Зеленое жито жанцы жнут, хорошие гости у нас пяют. Зеленое жито жанцы жнут, хорошие гости у нас пяют. Зеленое жито зелено, хорошие гости у мяне. Зеленее жито на роду, хорошие гости да ладу. Зеленее жито на роду, хорошие гости да ладу. Зеленое жито зелено, хорошие гости у мяне. Зеленее жито азака, приехали гости издалека. Зеленее жито азака, приехали гости издалека. У Акадэміі навук звыш 40 тысяч запісаў народных твораў. Сярод іх і песня пераможцы нашага хіт-парада. Але перад тым, як вы даведаецеся імя трыумфатара, давайте яшчэ раз агучым прэтэндэнтаў на першае месца. Там ляжала кладка, ляжала кедрова. На 10-м радку Вольга Змуршык і Аляксандр Саванец. Добрый вечер, ой, да святый вечер. Ой, давай капуста, ой, давай Девятое место Виталь Карпанов. Мне досада, ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы, да чернявая девчины полетел бы. Зязюля ў лузе на каліне дужа жаль. Інга восьмая. Кувала маці любага сыночка, спешна ў войска выпраўляла маці любага сыночка, спешна ў войска выпраўляла. Божа ж мой, Божа, што я нарабіла? У яго Сёмая ў рэйтынгу Настасья Гуніна. Ой, Божа ж мой, Божа, што я нарабіла? У яго є жонка, а я полюбіла. У яго є жонка, а я полюбіла. Ой, мама, мама, Люблю Івана. Кацярына Муратова і Дмітрый Нікіцін. Шостая пазіцыя. Люблю Івана, Івана Кузнеца. Разом пойдем, мама. размясцілася Ангеліна Васілеўская. Не видала я милого 4 годочки. А я на Чацвёртая Елізавета Міснікова. А я найму спадабала, ты гарэлка налівала. Раз, раз, раз. Пойду в темные луга, пойду в темные луга, где Аня Котік на трэцім месцы. Где травушка зелена, где травушка зелена, там дзяўчына гуляла. Зеленое жито зелено, хорошие гости у меня. Другая на п'едэстале Святлана Шыманская. Жито женцы жнут, хорошие гости у нас пяют. Як жа шмат у нашай краіне таленавітых выканаўцаў. І ў кожнага свой падыход, асаблівае бачанне народнай творчасці. Вельмі прыемна гэта ўсведамляць. А слухаць такія песні яшчэ прыемней. Але не буду больш цягнуць час. Перамогу атрымлівае песня «Ой на лугу на лужочку» ў выкананні Кейсі. Віншуем! Ой, на лугу, на лужочку. Моя мать бедно жила, моя мать бедно жила, мне посагу не сложила, ой, не сложила. Чи то таких кумов брали, чи то таких кумов брали, что мне счастья не жадали, ой, не жадали. Ой, на лузе, на лужочку, плывут гуси у радочку. Ой, на лузе, на лужочку, плывут гуси у радочку. Я на ганочку стояла, я на ганочку стояла, русу косоньку чесала, косу чесала. Ой, пойду я с туги в луги, ой, пойду я с туги в луги, расскажу гора подруге, ой, да расскажу. Ой, на лузе, на лужочку, плывут гуси у радочку. Ой, на лузе, на лужочку, плывут гуси у радок, плывут. Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыю можна на сайце тэлеканала Беларусь 3. Спасылка на галасаванне ёсць у суполцы нацыянальнага хіт-парада ў ВКонтакте. Сябры, слухайце больш песень розных і па-свойму цікавых. І не забывайцеся на народныя кампазіцыі. Да пабачэння!